Афіцыйная заява палка Каліноўскага. У ходзе аперацыі пад Бахмутам батальён «Волат» палка Каліноўскага панёс страты. На жаль, адзін ваяр загінуў. Яшчэ 4 на дадзены момант лічацца зніклымі без вестак, але яны дакладна не ў палоне. Зараз раскрываць падрабязнасці аперацыі мы не можам. Таксама асобы ваяроў не раскрываюцца ў мэтах бяспекі. Мы знаходзімся на сувязі з роднымі загінулага і зніклых без вестак ваяроў. Яшчэ некалькі байцоў атрымалі параненні рознай ступені цяжкасці. Зараз іх жыццю нічога не пагражае. Гэта цяжкі дзень не толькі для палка Каліноўскага, але і для ўсяго беларускага народа. Гэтая вайна працягвае забіраць беларускіх герояў. Герояў, якія аддалі самае дарагое для перамогі над агрэсарам – уласнае жыццё. Мы звяртаемся да ўсіх СМІ. Усю інфармацыю аб тым, што адбываецца, просім браць з нашых афіцыйных крыніц, каб не ставіць пад пагрозу бяспеку тых, хто працягвае выконваць аперацыю. Набярыцеся цярпення. Дзякуй за разуменне. Нягледзячы на нашы страты, мы працягваем шлях да перамогі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!